Борис Батура сегодня наведал Узденский район. На приеме громадян губернатор в области почуў десятки скаргаў наконт неадрамантаваных дорог, будаўніцтва сацыяльнага жылля и водазабеспячэння. Праблемы жыхароў выслухаў и Сергей Курыла. Некалі гэта прадпрыемства лічылася лепшым месцам працы ва ўсім Уздзенскім раёне. Тут працавалі 200 чалавек. Яны займаліся вытворчасцю вырабаў з дрэва і шклопакетаў, якія зараз можна пабачыць на беларускім дзяржаўным цырку. З верасня гэта прадпрыемства не працуе, цырк ужо ў іншым. Дагэтуль ім не выплацілі заробак. 12 гадоў у гэтых цэхах работнікі маглі назваць добрымі. Адна з лепшых зарплат у раёне, праца ў 3 змены, задаволеныя сем'і. Цяпер вытворчасць спынена. Тыя, хто, нягледзячы на ціск з боку кіраўніцтва, не захацеў звольніцца, зараз не зводзяць канцы з канцамі. С сентября месяца нас, кому полагается, мы ушли в отпуск. 16 октября мы прибыли с отпуска. Ну и думали получить отпускные. Нам отпускные никто не выдал. Ну и до сих пор мы без денег. Как существовать, никто не знает. На прыём да губернатара яны прыйшлі амаль што ў поўным складзе. Пакутнікаў мінулым моцнага прадпрыемства засталося 2 дзясяткі. Каб у чарговы раз узгадаць пра сваю пазіцыю прыёмнай, хапіла і 2 чалавек. Хапіла, бо Борис Батура гэтую праблему ведае і адразу ўзгадвае, што вырашыць яе павінны былі раней. Прадстаўнік прыватнай фірмы, мабыць, пазбягае вырашэння пытання, бо на 4 пасяджэнні суда запар ён так і не з'явіўся. Я вам скажу, это длительная процедура, и так быстро это не произойдет. Примут эту процедуру, потом пока продадут. Это все не одного месяца, я вам могу сказать. Специально эту процедуру. Не. Но почему не являться уже на 4-й суд? Ну так это же дело его, хозяина. Вот они намеренно тянут это все-таки. Я еще раз повторяю, хозяйственный суд на этот раз примет решение. Рэзалюцыя ад губернатара зразумелая. Хопіць губляць час, праблемы трэба вырашаць, і калі гэта патрэбна, прапаноўваць людзям новае месца працы. Падобным рашучым чынам знікалі іншыя пытанні, сярод якіх знаёмыя па прыёмах грамадзян камуналка і будаўніцтва, рамонт дарог і жылля. У дадатак да сённяшніх метадаў вырашэння надзённага, бадай збольшага страціць свой сэнс па восені, калі горад будзе прымаць абласныя дажынкі. На думку Бориса Батуры, гэта дазволіць падняць узровень добраўпарадкавання раёна на значна больш якасны ўзровень. Сергей Курыла, Анатоль Долатоўскі, агентство Теленовин.